Сапраўдная гісторыя. Дык што ж ты хочаш ад старога? Я тут по твою параду. Спеў, які натхніў свет. Хочаш пражыць жыццё пустэльнікам? Людзі занадта любяць цябе, апроч таго, Уилбер, для цябе ёсць праца. І людзі, якія пісалі гісторыю. Ніхто ў нашым узросце не прыходзіў да ўлады. Мы занадта маладыя, каб зразумець, што некаторыя рэчы немагчымыя. Ты лепшы спікер у палаце, лепшы баец. А адкуль узяўся гэты тэр'ер? Мяркую, гэта ёркшырскі тэр'ер, мілорд. Адзін чалавек, які рызыкнуў усім. Плачу натурай. Вам няма чым мяне прывабіць, ваша міласць. За яго дадуць 25 геней. Канец гульні. Каб быць голасам іншых. Потым робяць гэта, каб ты зразумеў, што цяпер ты належаш не Богу, а чалавеку. Каб прымусіць сляпых бачыць. Няма ніякіх сведчанняў аб тым, што самі афрыканцы супраць гандлю рабамі. І пачаць рух, які змяніў свет. Зрабі гэта. Выведзі іх брудныя галеры на чыстую ваду. Гандаль рабамі мае 300 дэпутатаў на сваім баку. І толькі ты будзеш супрацьстаяць ім. Калі мы скасуем гандаль заўтра, гэта пацягне за сабой фінансавую катастрофу. Яго вораг мой вораг. Уилберфорс мяцежнік. Няважна, як гучна вы крычыце! Вам не перакрыць голас народа! Народа? І ты не згубіў веры. Гэта больш істотна. У Афрыцы я быў прынцам, шмат у чым падобным да вас. Я збіраюся паспрабаваць яшчэ. Як твой прэм'ер-міністр, раю быць асцярожным. А як сябра? Халера з асцярожнасцямі. Ад рэжысёра Майкла Эптеда. Запомніце, што Бог стварыў людзей роўнымі. Я быў сляпы, ён даў мне зрок. Гэта я напісаў. Так. Урэшце, гэта праўда. Цудоўна ласка.